приду красивая, тоже у меня хорошая. Сегодня тебя сховаем, и больше ты уже к нам не приходить будешь. Мы уже свою деревню будем забывать. Поховаем ее вместе с тобой. Ну як її забыть, а мы ж тут росли, а мы ж тут где-то годовали. Вот они шли, она несла коробок с подобудку, в нем лялечка была. И вот у меня возникло такое выражение, так что все, это конец традиции. Как они уже провели обряд, ляльку закопали, заховали, символично вот было ось опочная кропка у житевецкой. Безумовно, свои адмовные коррективы у захования обряду отыграла авария на Чернобыльской станции. Возникли целые вёски, люди разъехались. Не глядячи на уплыв Чернобыльской катастрофы, обряд заховался. Его можно назирать и в наши дни. Правда, эта з'ява уже не такая масса, как была ранее, але обряд існує. Не глядячи на тое, што я жыву ў горадзе, мне заўсёды было цікава паглядзець на старажытныя абрады. Я заўсёды цікавілася беларускай культурай. У гэтым годзе ўпершыню ў жыцці я збіраюся трапіць на вельмі старажытны абрад у Веткаўскім раёне, который называецца пахаванне стралы. Я лічу, што мы павінны адраджаць такія вось абрады, таму што калі не мы, то хто і што ж застанецца нашым дзецям. Я асабіста і супрацоўнікі музея ажыццяўляюць вандроўкі, выезды, але вельмі часта на сваіх дваіх, што называецца. Дабіраешся і размаўляеш з тым людзьмі, якія яшчэ памятаюць пра абряды, звычаі. Ну вот, вёска Стаўбуна, такая знакавая вёска, дзе дагэтуль адбываецца абряд пахавання стралы, дзе ён, бадай, ніколі не перапыняўся. Такім чынам, на аснове атрыманых дадзеных шматгадовых даследаванняў мы можам адзначаць, што гэты абрад знікае і непазбежна знікне, паколькі знікне традыцыйная культура. І таму абряд гэты будзе адрадзіць немагчыма. Калі запытваеш у беларускіх вёсках наших, што будзе рабіць на ўшэсце, будзем хаваць стрэлу. То есть у зямлю закопваюць самарозныя бліскучыя рэчы, там монеткі, завушніцы, іншую біжутэрію. Але ще яна блішчыць і нагадвае маланку. Але некаторыя вёскі, Барталамеевка, Бесяць, Фёдоровка, там хавалі не стрэлу, а хавалі ляльку. Гэта лялька, па сутнасці, узыходзіць да старажытных славянскіх веснавых багоў – Леля і Ляля. Христос воскрес, видишь? Воистину воскрес. Проходите, Андрюша. Ну, проходим. Дякую. Ильинична, вот мы говорили, что хочем высветлить, а для чего треба вот стралу водить? Это матка говорила, чтобы урожай был хороший. И это и надо идти, ужито и зарыть Божий дар. Ну, для чего? Это праздник такой, чтобы урожай был. Это с потомства. Ну, такой вот праздник. Ну, такие песни у нас. Ну, я же не могу сказать, из якого года яны. Ну, як Столбун основался, а из якого года Столбун основался, я не знаю. Или доказано это, не доказано. Для человека традиционной культуры обряд пахавання стрелы является неотъемлемой часткой цикла аграрных полевых работ. Для тех, кто приезжает сюда, аматараў традыцыйнай культуры, прадстаўнікоў, скажем так, гарадской цывілізацыі, гэты абряд ужо не з'яўляецца актуальным. Хутчэй за ўсё, яны імкнуцца адрадзіць форму, а не змест. Не сутнасць, а вонкавае яго насычэнне.
Вядома, што ўвесь каляндарны абрадавы цыкл ён быў звязаны з плоднасцю зямлі, з ураджаем і гэтак далей. Але вось у нас у арганізацыі апошнім часам мы пачынаем задумвацца пра тое, што плён нейкай працы, той самы ураджай, ён жа ў кожнага свой. Напрыклад, у сельскай, там, у людзей, которые працуюць у сельскай гаспадарцы, там гэта ураджай. А ў таго самага праграміста, у яго плён працы гэта нейкія там коды, которые мы не можам зразумець, или гэта таксама плён. Ну, вядома, праграміст ужыты з ноутбукам не пойдзе, але зрабіць нешта чыста сімвалічнае, хай гэта будзе звязана нават з жытам, чаму бы не. Основный сенс обряда паўплываць на силы природы. Калі казаць больш конкретно, то мы гэтага обряда выкликали дождь, отводили маланку, отводили град. Так, у обряда есть жорсткие календарные рамки. Але ж были выпадки, калі обряд выконывался по-за межамі обряда. Калі не было дождю, он был вельмі патрэбны, жанчыну выконвалі уже и после ушествия. Ты еде страла, даю сдождь села, ое, ой, мы туда приедем, там бабы по-іншаму спяваць. Тыя людзі, якія прыязджаюць на абряд, яны непазбежна прыўносяць штосьці сваё. Нават калі яны рыхтуюцца да гэтага, так ці іначай, яны трансфармуюць традыцыю. Ну вось Табунскі сельскі дом культуры. Я думаю, што госці, якія да нас прыязджаюць, яны ж, канешне, нам дапамагаюць. Яны разумеюць, усе нашы ведаюць песні. Ну, але мы пяём добра ўсе разам. Яны ўжо песня гучыць. Нам яны толькі дапамагаюць. Вы асноўнае звяно, да, рух абряда. Вот, калі адбудзецца перайманне, вот, калі дзеці пачнуць заводзіць, это, ну, на ваш погляд, это можа адбыцца вот, в вашым варыянце? Думаю, што дзеці нас не працягнуць гэты абрад. Таго, што зараз інтэрнэты, у іх другое паняцце аб культуры, яны хочуць быць пахожымі, падобнымі на гарадскіх дзяцей, і пагэтаму і дзяцей у нас мала застаецца. Дождаліся святого праздничка. Ой, напяклі булак, приедуць і з Мінску, з Гомеля, будем людей сустракаць, угашчаць іх. Вот и это и праздник наш великий. Мы его ждем год, чтобы в стрелу сходить, закопать стрелу, попросить Господа Бога, чтобы урожай хороший был, да чтобы мы не болели, и дети наши, весь мир был хороший, здоровье хорошее было.
Так не повинно было быть. Все повинны были дождь, так дождь. Мы ж просим дождя. Мы ж хотим, чтобы у нас был урожай. А у нас уже все засушило. Уже месяц, наверное, дождя не было. Ну, все побегли. А я бы хотела идти на поле. Дождь, так дождь. Все, выходим у жита, пойдемте. Ни сахарное не расстанем. Пошли. Пойдем в стрелу. Ну зачем вот это вот перебивать? Мы заводим, не дают нам проводить обряд. Ну я сюда езжу столько, сколько бабушки еще не пели. Потом мы знали их бабушек, еще настоящих матерей. А по поводу уступить, не уступить, это дело спорное. Мы приехали в традицию. Что такое местные? Местные – это те, кто принял. Вот мы от своих бабушек не приняли, но мы приняли от других бабушек. И пока они были в голосе, мы это продолжали. И те, кто это делает не так, надо переосмыслить, надо сесть за стол и сказать: ребята, а давайте я вам покажу, как это делается по-настоящему, как звучала ваша традиция. Вот когда это состоится, традиция не умрет. Яна сама родом з Москви. Вони високо співають. Лезуть, як кажуть, баба моя, на гору. Одна співала, казала, я горло сорвала, слідом за нею співавши. Я думаю, што нам вельмі доўга давядзецца вучыцца, каб рэканструяваць гэта самастойна. І да таго ж мне падаецца, што ў любым выпадку без жывых носьбітаў гэтай традыцыі нічога б такога не адбылося. Пойду закопаю. Даем земле дар, гроші, кабы урожай хороший. І треба нарвати колосков, додому взяти, положити їх за ікону, каб був добробит у домі, порядок у сім'ї, у хазяйстві. Сапраўды, в сённяшніх умовах пра адраджэнне абряду гаварыць сумнёўна. Хаця, вось паглядзіце, людзі, якія прыязджаюць сюды, вось моладзь, стымулююць мясцовых жыхароў. З'яўляецца інтарэс да таго вопыту, які тут існаваў, развіваўся і дайшоў да сённяшняга часу. У мясцовых жыхароў. В сэнсе, яны стымулююць мясцовых жыхароў да адраджэння ўласнай культуры. У гэтым годзе было вельмі вялікая колькасць дзяцей. Яны удзельнічалі ў карагодах, спрабавалі нешта там падпяваць. І я думаю, што традыцыю трэба падтрымліваць і ў гэтым годзе, і ва ўсіх наступных, таму што калі гэтыя дзеткі бачаць, што вось моя бабуля спявае, яна мяне з сабой бярэ на абрад, і столькі людзей прыязджае падтрымаць, і столькі такая вялікая цікавасць з боку грамадства да гэтага абрада, то я думаю, яны калі падрастуць, таксама будуць удзельнічаць у гэтых абрадах. Где обряд уже помер, так? Там уже, вельмі праблемна дрожжаць. Але дзе ён еще дыхае, калі ёсць хоць яшчэ адзін носьбіт, сапраўдны носьбіт традыцыі, тады трэба спрабаваць, тады абряд захаваецца. І пачынаць трэба ўсё ж такі з дзетак.
укрой меня своей рукой, пойду на край земли только с тобой. Мама, я влюбилась в него. Все тише. Ну что, девчатки, поспевали? Ну-ка, давайте зараз наши песни поспеваем. Сядайте. Сядайте, мои дорогие. Пойдемте.